Стэфані выехала з горада, а я тым часам масіраваў лоб. Спрынт да натоўпу яшчэ больш пагоршыў маю мігрэнь. Гэта было падобна на жывую істоту, якая пульсавала, расла і звівалася за маімі вачыма, уціскаючы глыбокія шыпы раскалёнай агоніі ў мой бездапаможны мозг. Мне таксама было млосна, але, напэўна, мяне проста ванітавала ад машыны. «Ты выглядаеш як печаны яблык», — сказала Стэфані. «Дзякуй. Хочаш яшчэ аспірын?» Я паматаў галавой. Я прыняў 4 сёння раніцай. «Гэта нядобра, праўда, док?» — свіснула Стэфані. Доктар нічога не адказаў. Я пачаў падазраваць, што ён ніколі не вучыўся на медыцынскім кірунку. Стэфані павярнула на скрыжаванне, і тады мы бачылі